Слава Тебе, Господи, В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі брати і сестри, сядайте, коли ласка. Сьогоднішнє свято, свято Заходу Святого Духа, это такое для нас, з одного боку, радостное свято. Радостное тому, что мы святкуем завершение, мы святкуем, наоборот, мы святкуем початок заснування церкви, початок життя християн, ось у тим вигляді, у тих діяннях, у тим откровенні, у тим відкритті Божим, яке ми ведаємо. А з другого боку, це таке свято, яке заставляє нас задуматися, зробити певний, можна так сказати, екзамен нашої віри, екзамен нашого християнського життя, повні нашого християнського життя і так само повні нашого християнського розуміння Бога. Бо, як ми говорили з вами, у свята Узнесення Господнього християне мають есть такая християнская помылка, коли мы нашу веру усприймаем як некое такое уласное человечее деяние, некое такое человечий висілок, який ми приміняємо, який ми робимо для того, щоб бути християнами у этом свете, для того, щоб жити побожно, как жить морально, как жить правильно, как никого не кривдить, не робить никого зла. Але з другого боку, ми з вами, як християне, завсюди ведаємо про те, що накольки би ми не старалися, кольки би ми не імкнулися жити по-християнську, так скажем, у двукосі, у нас це не завсюди отрымливается. Не глядячи на то, что мы будем стараться позбегнуть неких помылок у своем житті, позбегнуть крюдов, які ми можемо зробити іншому чоловіку, это все буде в нашем житті. Мы будем робить грехи, будем приходить до споведи, будем споведаться, будем каяться, будем обещать Богу, что не будем в этой грехи робить, але будем их робить далее, будем стараться с ними змагаться, але все равно не завсёды будем их перемагать. Это есть наше християнское життя. Але чим наше християнське життя відрізняється, чому наше християнське життя, і ось це така якби дилема, що ми імкнемося до одного, отримується другое, не дає нам упасти у розпач, не дає нам плюнути на все і пойти там, не ведая у світ, і жити таким неким життям. Акурат наше розуміння Бога, і воно дозволяє нам ось не плюнути на все і не пойти у світ, і не почати жити неким життям там аморальним, життям звичайних людей, звичайних грешних людей, так скажем, ось, може бути без великих грехов, а не так само і без великих висілків. Наше розуміння Бога це нам дозволяє. Наше розуміння Бога як Троїці, бо сьогоднішнє свято має в народі ще другу назву, Троїця, і наше розуміння діяння Бога у світі. Бо ми віримо не тільки у Бога, який створив світ, не тільки у Бога, який сидить десь там на небесах і мкнеться нас там, і колись буде нас судити за те, що ми зробили чи не зробили, а і не тільки навіть у Бога, який утіловився і прийшов на цей світ, стався чоловіком, принес нам збавлення, про укрижування, про смерть, про воскресіння, а і так само віримо у те, що Бог сьогодні у цьому світі діє, що Бог, не глядячи на те, що минуле свято ми святкували Узнесення Ісуса Христа, Бог не покинув цього світу. Бог не просто там пришел в свет, стався человеком, пожил в этом свете и узнесся на небо. Не только так. Бог еще застався в этом свете, Он есть в этом свете, и Он этот свет не покинул. Не глядячи на то, что некоторые там говорят, что Бог там створил свет и отошел с этого свету, але так не есть. Есть так, что Бог в этом свете перебывает. И вот, коли ласка сьогоднішнє свято, и оно нам об этом говорит. Бог заходит, третья особа Святой Троицы, заходит у свет у вигляді вогняних язиков, Дух Святий приходить. Для чого? Для того, щоб зайти на апостолів. Так. Але для того, так само ми будемо читаємо у діях святих апостолів, що він заходив вельми часто на усіх учнів, на різних учнів Ісуса Христа.
Ён заходзіў на тых людзей, якім патрэбны у асаблівы спосаб, ён заходзіў на тых людзей, якім была патрэбная асаблівая дапамога. У тыя старажытныя часы вось мы бачым, што сёння на апостолаў ён зашоў і даў ім дар мову прамаўляць проста на замежных мовах тым людзям, якія сабраліся ў той час у Иерусалиме, каб кожны з іх мог зразумець слова пра Ісуса Христа. Дзесьці і ў іншых месцах Святого Пісання мы прачытаем у дзеях апостолаў, што Бог даў, што Дух Святы даў дар апостолам ацаляць, дзесьці там даў дар проста прамаўляць так, каб людзі чулі іх, каб людзі сапраўды ўспрымалі гэтыя словы, каб гэтыя словы людзям пранікалі да самага сэрца і вось давалі ім гэтую сілу. А для нас, дорогие браты и сестры, Дух Святый чым важны? Что ось з чаго мы пачыналі? Что у нас есть дилемма нашего христианского жыцця. Хочам и не можем. Імкнемся и не атрымліваецца. Таму для нас, дорогие браты и сестры, падтрымка Духа Святого патрэбная у тым, каб акурат у гэтым нашым хрысціянскім жыцці не толькі сваімі сіламі, не толькі нейкай сваёй псіхалагічнай сілаю, сваёй сілай волі перамагаць грахі, але таксама няхай Бог дзейнічае ў нас, таму што мы ведаем, добра, цудоўна ведаем, што нашыя чалавечыя сілы яны абмежаваныя, што мы людзі слабыя. І таму мы кожны раз, нават пачынаючы нашыя малітвы, звяртаемся ў першую чаргу да Духа Святога, каб ён сышоў на нас, і каб гэтая малітва сталася сапраўды нашай пранікнёнай малітвай, а не проста не ведаю нейкімі формуламі. Перад кожнай літургіяй мы молимся до Духа Святого, каб ён зашоў на нас і даў нам перажыць добра гэтую літургію. Мы можем молиться до Духа Святого і просіць ягонага прыходу, ягонага дзеяння перад кожнымі нашымі нейкімі адказнымі сітуацыямі, ды не толькі адказнымі, раніцай кожнага дня звяртацца да яго, каб ён напоўніў нас, каб ён нас падтрымаў, каб ён умацаваў нас ва ўсім гэтым добрым. І каб ужо не было так, што мы самі імкнемся да чагосьці. Не, мы самі імкнемся у тым, што мы адкрываем як бы дзверы Богу, які ўваходзіць у нас, Духу Святому, які ўваходзіць у нас, і ўжо тое ўсё, што мы сваімі чалавечымі сіламі не можам зрабіць, ён нам дапаўняе. Гэта я бы параўнаў з нейкай працай, якую мы хочам зрабіць, але мы невялікія ў ёй спецыялісты. І мы запрашаем нейкага вялікага спецыяліста ў гэтай справе. Мы дазваляем яму намі кіраваць, мы дазваляем яму нам падказваць, але мы робім нешта самі. Самую можете любую элементарную працу придумать, але чалавек будзе стаяць побач, бацька побач з сынам, не ведаю, настаўнік побач з вучнем, старэйшы сябра з малодшым, ці проста чалавек больш дасведчаны побач з чалавекам, які менш ведае ў гэтай справе, якую яны разам робяць. Ён будзе падказваць, ён будзе дапамагаць, але рабіць будзе той, хто робіць. Гэты будзе кіраваць, гэты будзе натхняць, гэты будзе дапамагаць. А зноў жа, калі чалавек рабіў гэта ўсё сам, то штосьці ў яго не атрымалася, штосьці бы ён не ўмеў, на штосьці яго не хапіла бы сіл, плюнуў бы і пайшоў. А так, пры дапамозе кагосьці старэйшага, больш дасведчанага, чалавек можа зрабіць тую справу, якую не да канца ўмее, не да канца можа. Так і мы з Духам Святым супрацоўнічаем. І таксама варта памятаць, што Дух Святы гэта асоба, гэта не проста нейкі дух, не проста нейкі подых, не проста нейкая істота такая павеўная і ўсё. Гэта нармальная асоба, такая, як і асоба айца, асоба сына. І калі мы звяртаемся да яго ў малітве, мы размаўляем з асобай, размаўляем з тым, хто ёсць адной з асобаў Святой Троіцы, а не проста просім Бога паслаць на нас нейкую хмурку сваёй сілы, якая нас напоўніць. Не. Гэта паўнацэнны партнёр наш у дыялогу, нашым такім дыялогу з Богом. Калі можна сказаць, конечно, пра нейкую паўнавартаснасць у дыялогу чалавека з Богом, бо мы нашмат слабейшыя за Бога. І вось таму, дарагія браты і сёстры, гэтая супольнасць з Духам Святым, няхай яна будзе, гэта падтрымка Духа Святого, яна нам патрэбная, яна нас умацоўвае ў нашым хрысціянскім жыцці, яна нас сапраўды робіць хрысціянамі, не людзьмі, якія проста імкнуцца да нейкага добра, абстрактнага добра, але людзьмі, якія ведаюць праўду пра гэты свет, што чалавек абмежаваны, чалавек слабы. Таму ён просіць падтрымкі ў Бога, атрымлівае праз натхненне, праз дзеянне Духа Святого гэтую падтрымку і можа змагацца са сваімі слабасцямі, сапраўды можа быць мацнейшым, можа перамагаць свае грахі, можа перамагаць свае недахопы.
Вось, дзякуючы дзеянню Духа Святога, не дзякуючы нашым сілам, бо яны абмежаваныя, але дзякуючы нашай адкрытасці на дзеянне Божае і на ягоную падтрымку. Амінь.